Як вядома, з 2006 года ў Беларусі рэалізуецца дэкрэт нумар 18 па дадатковай абароне дзяцей у сем'ях, дзе бацькі не спраўляюцца са сваімі абавязкамі. Яго задача своечасова выяўляць сем'і, у якіх непаўналетнім неабходная абарона дзяржавы. Калі бацькі не займаюцца выхаваннем і належным доглядам, дзяцей сям'і адбіраюць, а з дарослымі пачынаецца работа. Мы проводим с родителями консультации как групповые, так и индивидуальные. Проводим посещения, обследования условий проживания семей. Сотрудничаем со многими учреждениями и организациями с целью контроля за образом жизни родителей в семье. Ну и, конечно же, самая главная, основная задача нашей деятельности – это возвращение ребенка в восстановленную, реабилитированную семью. Зараз у Бярозаўскім раёне 8 дзяцей 6 сем'яў прызнаныя маючымі патрэбу ў дзяржаўнай абароне і забраныя сем'яў. У нядбайных бацькоў ёсць паўгода на тое, каб знайсці працу, прайсці лячэнне ад алкагалізму, выправіць бытавыя ўмовы. Увесь гэты час побач з імі спецыялісты. Іх задача дапамагчы бацькам стаць на шлях выпраўлення і не збіцца з яго, каб мець магчымасць жыць са сваім дзіцём і яго выхоўваць. Работу после возврата ребенка в свою биологическую семью нельзя считать оконченной. Все заинтересованные субъекты профилактики, в том числе и Березовский РОВД, продолжают свою работу. Длится она не менее полугода. В это время мы также продолжаем посещение семьи по месту жительства, следим за образом жизни. З 4 разгледжаных на гэтым пасяджэнні сем'яў толькі ў одну дзіця будзе вернута, але і гэта вынік, кажуць спецыялісты. Столько всего пережито, столько перетерпевших, столько переболевших в плане душевном, осмотрев все свои поступки, это просто, это я не знаю, это действительно, я не знаю, это ничем не сравнимо. Это как в роддоме ее родила, вот, то же самое, наверное, сейчас. Шанец перагледзець свае ўчынкі быў і ў астатніх, не было жадання. Такім чынам, у бліжэйшай перспектыве расстанне са статусам бацькоў і з уласнымі дзецьмі, а вось з абавязкамі па іх утрыманні развітацца не атрымаецца.